До 20-го года у нас, можна сказаць, не было нейкіх дваравых актыўнасцяў, нейкага руху. І калі я пераехала ў кватэру з прыватнага дому, я думала, што людзі, які жывуць у вялікім доме, усе суседзі адзін аднаго ведаюць і сябруюць. Я марыла, што будзе столькі цікавых праектаў, можна прапаноўваць нейкія супольныя адпачынкі ці нейкія там дваравыя агароды, і ўсе будуць ухваляць, удзельнічаць. Але не, на першую маю імпрэзу некалькі гадоў таму я прапанавала суседзям сабрацца на гарбату, на каляды. І прыйшло 5 ці каля 5 чалавек. І я расстроілась тады, думала, што ўсё ж такі там у нас шматкватэрны дом, шматпавярховы, толькі 5 чалавек. А як высветлілася, это была самая паспяховая моя акцыя, бо на наступны год прыйшло 3, а потым я ўжо была адна. Вось, і таму, калі адбыўся гэты нейкі выбух любові суседскай у верасні-кастрычніку, я не магла паверыць. Шчыра, это як, ведаеш, быць гарадскім сумасшедшым. А ў адзін прекрасны дзень все становятся такімі. У нас былі лекцыі, прыязджалі розныя разумныя людзі, распавядалі нам пра гісторыю, пра навуку, літаратуру, было дужа цікава. Прыязджалі розныя музыкі, ладзілі канцэрты, шмат было музычных адкрыццяў, таму што беларускіх выканаўцаў мала хто ведае, калі ты не мэтанакіравана неяк шукаеш. У нас былі і дзіцячыя святы, футбольныя спаборніцтвы паміж дварамі, паміж мікрараёнамі. Людзі, якія адзін аднаго абсалютна не бачылі, не ведалі, колькі гадоў разам жылі, раптам сабіраліся ў каманды, і это шчыра былі такія двубоі, што чэмпіянат Беларусі магу пазайздросціць. Яшчэ быў такі выпадак яскравы для мяне застаўся ў памяці, калі сцену зафарбавалі чырвона-белымі сцягамі, і нейкія дзіўныя людзі, яны на гэтых сцягах намалявалі свасціку. А ночы прыйшлі зноў жа партызаны і перамалявалі гэтыя свасцікі ў кветкавыя клумбы. То бок дамалявалі да свасцікі галінкі, кветачкі, это было так прекрасна, это было так кранальна, так прыгожа. Вось. Так што сюды людзі хадзілі нават фоткацца на фоне гэтай творчасці. То я бы хацела, каб у нас былі нейкія такія міні-фестывалі, хутка прылятуць птушкі. Я хачу, каб людзі рабілі шпаконы і хадзілі ў лес, глядзелі, хто ў нас жыве, бо ў нас у лесе мора відаў гэтых птушак. І нейкія нацыянальныя святы, дні народзінаў у нас таксама, вось хто ўвосені нарадзіўся, і дзіцячыя, і дарослыя, так супольна святкаваліся, было прекрасна. Страціла сэрца сваё ў Берліне, калі пабачыла агарод, як жа называецца, Princess Garden, калі людзі з навакольных дамоў проста зрабілі сабе агарод на пустырі. І так як это ў цэнтры горада, яны прынеслі зямлю, такія іх скрынкі паставілі, там падпісана кожная скрыначка, жыхар якой кватэры, тут садзіць там базілік хай сабе. Вось, это вельмі прыгожа выглядае, яны там таксама собіраюцца, і там ёсць нават кавярня, якая робіць ежу з таго, што нарасцілі людзі. Вось, это было бы таксама класна.